Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вячэрні Віцебск». Всем добрый вечер, вітаю цябе, Сяржук. Адкажы, калі ласка, на одно вельмі важное пытанне, пра што будзем сёння мы размаўляць з нашымі гасцямі? А у мяне адразу і да цябе пытанне. Ці ведаеш ты, чым, напрыклад, адрозніваецца вуліца ад завулка? У завулку могуць быць праблемы, а па вуліцы можна ісці спакойна. Ну і калі праспект таксама яшчэ спакайней, павольней, такі шпацыр. Ну вось пра гэта і будзе сёння размова, але не толькі пра вуліцы, як яны называюцца, чаму яны так называюцца, але ж і пра імёны. Напрыклад, чаму ты Іван, да, што яно... Ну, я-то ведаю, чаму я Іван, у мяне ў пашпарце так напісана. Ну, у мяне таксама нешта ёсць. Вось, ну, пра імёны і пра вуліцы, канешне ж, асноўная у нас сёння размова будзе вельмі цікавая, таму не пераключайце канал. Ну, а зараз я прапаную пра навіны, а потым ужо пра вуліцы. Пачнем, канешне. Сёння былі абвешчаны імёны лаўрэатаў прэміі «Чалавек года Віцебшчыны». Гэта 100 прадстаўнікоў розных прафесій і сфер дзейнасці. Заўтра, 5 лютага, адбудзецца ўрачыстае ўзнагароджанне. Наш канал будзе весці запіс мерапрыемства, а праз тыдзень тэлеверсію можна будзе ўбачыць на нашым канале. Наперадзе заканчэння... Цябе няма там... Не ў гэтым годзе. Не ў гэтым годзе. Наперадзе заканчэння тыдня, некалькі дней адпачынку, таму не магу сказаць пра тое, што ў Віцебскай вобласці ўведзена забарона на выхад на лёд. Як паведамляе Міністэрства па надзвычайных справах, на асобных участках выхад на лёд наогул немагчымы. Таксама ўсіх заклікаюць выконваць меры засцярогі паблізу вадаёмаў. Гэта датычыцца, вядома, не толькі рыбакоў, але і ўсіх грамадзян. Канешне, таму і нашых рэжысёраў мы вельмі просім, каб ён ужо спыніў сваю рыбалку і не выходзіў больш на лёд, бо мы вельмі яго любім і паважаем, і, канешне ж, цэнім. Так, Юрий Викторович, не выходзьце, заставайцеся за пультам. Не варта забываць пра гэта і ўсім жадаючым далучыцца да інтэрнэт-флэшмобу. Ва ўсім свеце, дзе зараз халодна і ёсць снег, сталі папулярны фатаграфіі пляжнага адпачынку. Усё ж такі зіма, якая ў некаторых краінах доўжыцца летні паўгода, мала каму падабаецца. Тым не менш, ёсць і тыя, у каго зіма гэта самая любімая пара года. Ну вось і калі вы раптам таксама хочаце далучыцца да флэшмобу, не забывайце аб тым, што выхад на лёд забаронены. Калі будзеце рабіць фота, рабіце гэта асцярожна. Толькі на беразе. Ты зрабіў такое фота? Не, яшчэ. Ну і ўжо, пэўна, не паспею. Ну, а аматары цёплага надвор'я могуць адправіцца ў якую-небудзь экзатычную нават краіну. Ну а там ужо атрымаць экзатычнае ўражанне. На відэа, якое з'явілася ў інтэрнэце, захаваны працэс масажу сланамі. Рызыкнуўшы сваім здароўем, мужчына падставіў сваё цела 3 масажыстам, якія заўзята ўзяліся за справу. Ну ўсё, Юрий Викторович, вось мы ведаем, што вам вельмі спадабалася на гэтым масажы, але адпачынак быў вельмі ўдалы. Хопіць паказваць, мы зразумелі, што там адбываецца. Сяржук, а ты б рызыкнуў сваім здароўем, вось нават для такіх ўражанняў? Не, пэўна, не. Я лепей пагляджу, як гэта робіцца, і ўсё ж такі даверуся жаночым рукам, калі масаж, а не сланам. Вось такі былі навіны, вось што пісалі на навінныя сайты, што каментавалі інтэрнэт-карыстальнікі. Але ў нас ёсць жа яшчэ і афіша, таму давайце разам паглядзім афішу і даведаемся, што цікавага адбываецца і адбудзецца ў нашым горадзе. В арт-пространстве Толстого 7 проходит выставка Дарьи Дмитриевой «Сансара». Используя фотографию, автор реконструирует облик людей различных стран и народов при помощи традиционных особенностей и современной экипировки. Фотопроект обыгрывает перевоплощение внешности и души человека при смене привычной для него обстановки. Вход свободный. Начало в 10:00. Витебский областной краеведческий музей приглашает на авторскую выставку Андрея и Марины Веренич «1+1». Художники представят 2 абстрактных проекта – яркий «In Color» и почти полностью лишенный цвета «Great Meditation», представляющий собой ритуал медитации от созерцания искусственной технической среды. Начало в 10:00. Витебский центр современного искусства представляет проект ассоциативной живописи Анастасии Гончаровой «Характер». Автор использует метод каллиграфии для представления характера одного отдельно взятого человека. Лейтмотивом проекта станет интуитивная, импульсивная живопись. Начало в 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет спектакль «Загадковые вариации» в постановке Валерия Анисенко по пьесе Эрика Эммануэля Шмидта.
Провинциальный журналист Эрик Ларсон приезжает к лауреату Нобелевской премии в области литературы Абелю Знорка, чтобы взять интервью. Почему знаменитый писатель, который долгие годы живет на острове один, соглашается на искренний разговор для местной газетки? Чего ждут друг от друга двое невероятно разных людей? Начало в 19:00. Арт-центр ВЗЭП приглашает на выставку живописи Алексея Литвина «Ожидание». Образы на картинах экспозиции рождены от сочетания животных, стихий танца и фантазии художника, где хаотические формы и резкие цветовые контрасты как нельзя лучше отражают всю палитру эмоций автора. Выставка работает с 10:00. Вось такія выставы і імпрэзы адбываюцца ці адбудуцца яшчэ ў нашым горадзе, а мы ўсё ж такі звяртаемся ў нашай студыі і пазнаёмім зараз з нашымі цудоўнымі гасцямі. Гэта Ганна Михайловна Мезенка, загадчык кафедры агульнага і рускага мовазнаўства, прафесар, доктар філалагічных навук Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Мироновича Машэрава. І Юлія Михайловна Галкоўская, намеснік дэкана філалагічнага факультэта, кандыдат філалагічных навук, дацэнт зноў-такі Віцебскага дзяржаўнага універсітэта. Добрый вечар. Добрый вечар. Ну і як мы ўжо на пачатку праграмы сказалі, сёння у нас пойдзе размова і пра вуліцы, і пра імёны. Ну, але ўсё ж такі, чым адрозніваецца, пачнем з гэтага, што такое вуліца і чым адрозненне, напрыклад, ад праспекта ці ад завулка. Ну, вось Іван сказаў, што ў завулку больш небяспечна, чым на вуліцы, але ўсё ж такі больш сур'ёзна, таму што мы так думалі, а што тут, вуліца, а сапраўды, у чым адрозненне? Ну, трэба пачаць з таго, што вуліца, найперш, это слова. І як любое слово мае сваё значэнне. У сучасных слоўніках даецца такое значэнне. Вуліца – гэта рад дамоў і прастора паміж імі. Але это цяперашняе такое значэнне мае. А калі паглядзець на этымалогію, то розныя выказваюцца думкі. Галоўнае, большасць людзей, большасць навукоўцаў зыходзяць з таго, што слова «вуліца» з'явілася і з'яўляецца роднасным словам «вулля». І калі толькі з'яўляліся гарады, якія таксама слова «горад» мела значэнне, любая агароджаная прастора – это ўжо горад. І вось вуліцы дзялілі як вуллі, стаялі, дзялілі эту прастору. І людзі як пчолкі там. Да, і людзі як пчолкі, да. Так вось это вуліца. Ну, калі праспект, это больш ужо маладое слово, яно з'явілася намнога пазней, і гэта тая ж самая вуліца, але прастора паміж дамамі павінна быць значна большая. І таму называецца так. Ну, а завулак тут же подказваюць, і вот прыстаўка такая «за». Это тое, што знаходіцца за вуліцаю. Павінна, так, з'явілася у такім значэнні тое, што знаходіцца за вуліцаю. Ну, вось галоўнае адрозненне ў гэтым. З тупіком усё зразумела. Да, з тупіком так і ёсць. Да, тое, што не мае праходу і праезду. Называецца тупіком. Ганна Михайловна, а калі увогуле з'явіліся назвы вуліц, ёсць нейкія даследаванні наконт гэтага пытання? Ну, вось вулей, горад, і калі пачалі іх называць? Ясна, што ёсць і ў розных народах, у розных краінах ёсць розныя і сведчанні, і, праўда, у розныя часы з'яўляліся. Скажам, у заходняй Еўропе трошкі раней за нас з'явіліся вуліцы. Ёсць сведчанні пра тое, што яны былі ўжо і ў 13-14 стагоддзі. На нашых тэрыторыях, на сучаснай тэрыторыі Беларусі і блізкіх расійскіх тэрыторыях вуліцы з'явіліся пазней. Што тычыцца нашага рэгіёна, Віцебска, то гэта недзе пачынаючы з 14-15 стагоддзяў. І, скажем, на ўсходзе, далёка на ўсходзе, то там можа нават і раней, і нават за Еўропу. А вось вы ведаеце, у Амерыцы, калі я не памыляюсь, напрыклад, вуліцы называюць па нумарах.
першая вуліца, другая, трэцяя, а у нас па імёнах. Вось як вам больш падабаецца, калі гэта па цифрам, ці калі як у нас? Вы ведаеце, што, па-першае, адразу скажам, што гэта асаблівая такая практыка намінатыўная, і называецца она філадельфійская мадэль. І упершыню з'явілася там. І вуліцы называлі, да, так, і вы ведаеце, у Злучаных Штатах і цяпер там 244 ці 45 авеню, дзе знаходіцца Ан, так? І там гэта, ну, звычайнае. У Філадельфіі пачалося, цяпер распаўсюдзілася па ўсёй тэрыторыі Амерыкі. Але ёсць такія і ў нас. І, дарэчы, каб вы запыталіся адразу галоўнае адрозненне Віцебска, то якраз у тым яно і выпадае, што ў нас сярод іншых беларускіх гарадоў найбольшая колькасць такіх нумарных назваў. Напрыклад, там 14-я Полацкая. 14 это вельмі мала, бярыце болей, 25-я Гарадоцкая. А вядома, чаму так атрымалася? Таму што не хапае назваў для новых вуліц і прасцей дадаць нумар? Не, вы ведаеце, тут больш такая строгая сістэма. Вы ведаеце, што наш Віцебск быў зруйнаваны падчас вайны і вельмі хутка пачаў аднаўляцца. І будаваліся вельмі хутка і аднаўляліся вуліцы, і спачатку это рабілася ўсё на планах. І на планах, ясна, тыя, хто чарціў планы, яны не маглі прыдумваць самі гэтыя назвы. Не было часу. Да, і таму яны проста нумаравалі. А потым вельмі хутка ўваходзілі, як кажуць, у строй гэтыя аб'екты, і таму асабліва пасля вайны стала многа гэтых нумарных назваў. І вы ведаеце, што гэта ў нейкім сэнсе, тады, калі з'яўляліся такія назвы, гэта нават было добра. У якім сэнсе? У тым, што, вот, скажам, Гарадоцкія – гэта адзін раён, это за Полацкім рынкам і ў той бок. Скажем, першая лінія, другая лінія, 13-я лінія – Пескавацькі. І так адрознівалі кусты, як кажуць. Вот у Москве свае кусты, па іншым прынцыпе, да, а у Віцебску такія былі кусты. А потым што здарылася? Гэтыя кусты разваліліся, распаліся, і, скажам, там чацвёртая, якая адразу не памятаю, якая была перайменавана, потым там сёмая перайменавана, астатнія засталіся. І от зруйнавалі гэтыя кусты, калі можна так сказаць, і яны страцілі сваю галоўную функцыю, каб можна было арыентавацца ў горадзе. А якая, ну, гэта больш такое пасля вайны, а якая самая старажытная вуліца ў Віцебску, якая, можа, і дагэтуль захавала сваё найменне? Ну, самая старажытная вуліца, якая датуецца 15 стагоддзям. І называлася яна Прабойная. І яе, ясна, цяпер няма. І праходзіла яна яшчэ тады, калі быў вялікі холм, дзе цяпер знаходзіцца музей. Там вялікая ж была гара. Мастацкі. Да, мастацкі музей. Замкавая гара. І вот з гэтай гары гэта вуліца ішла да царквы, якая захавалася да царквы 12 стагоддзя. Як бы прабіваючы вот гэтую тэрыторыю. Это цяпер мы так і зруйнавалі, і зрабілі роўныя вуліцы. А раней гэта было цяжка, мабыць, было праходзіць адтуль. І таму яна называлася Прабойная. Ну, цяпер нічога для яе не засталося. І ні вуліцы, ні назвы. Не вуліца самой, да, і назвы гэтай няма. А што-небудзь з найменняў захавалася? Ну, яшчэ вось, ну, не такіх далёкіх часоў, а самае старое найменне. Ну, вот вы ведаеце, са самых старых замкавыя, мабыць, да, замкавыя застаецца. Ну, а так, вот гэта наша
Ну, як кажуть, не зусім добрая сторонка життя віцяблян тое, што мы не шануем сваю спадчыну і што мы так лёгка перайменоўвалі, замянялі назвы, адмаўляліся ад сваёй гісторыі. Хаця тут таксама ёсць апраўданне, якое спяшаліся за новым жыццём, хацелі жыць лепей, хацелі будаваць будучыню светлую. Зноў-такі гэта было пасля вайны? Да, і таму можна і так паглядзець, і так паглядзець. Ну, як на вашу думку, ці варта зараз вярнуць, хаця б старой частцы горада, былыя назвы? Вы ведаеце, вот это якраз тая практыка, якую цяпер трэба было б прасоўваць найперш. Таму што горад стары, мае, праўда, даўніна тут відаць і ў будынках, і ва ўсім відаць, а старых назваў няма. Так, і вот гэта дадало б і памагло б адрадзіць вот гэту нашу гісторыю. Такую прапанову мы рабілі. Гадоў, можа, 15 таму існавала камісія тапанімічная, і мы рабілі па гэту прапанову, уносілі, вось, і як быццам тады улады былі і настроеныя на тое, каб вярнуць, вяртаць. Да, станоўча былі. Ну, але вы ведаеце, што тут і на улады, і за улады, таму што гэта ясна, што это дарагая справа, не танная. Таму што это ж трэба будзе памяняць пашпарты, гэта памяняць усе шыльды. Это ясна, што это много грошай. Але можна ж пачынаць паціху. Можна, да, аднаму аб'екту вярнулі. Адну вулачку за год. Да, да. Можа за год, можа хоць і за 5 год, але каб вот гэту гістарычную частку, яна ж невялічкая, па цяперашнім памерам, невялічкая, і каб вярнулі, это было вельмі добра. А якія самыя адметныя вуліцы ці завулкі, напрыклад, у нашым горадзе, пра якія можна сказаць, што нідзе больш такіх няма ў свеце? З сучасных? Сучасных цяжка сказаць, што такіх няма ў свеце. Чаму? Таму што у беларускіх гарадах многія назвы паўтараюцца. А вот тыя, што раней... Пра праспект будаўнікоў і казаць не будзем. Да, пра гэта не будзем, да, успамінаючы, да, з лёгкім парам, да, і іншыя. Вот такіх цікавых цяперашніх назваў мне цяжка назваць, таму што яны ўсё роўна будуць паўтарацца ў якім-небудзь іншым паселішчы, найперш Беларусі. Ну, а такая частка, якая ў савецкі час узнікла, так это такія назвы, якія былі ў большасці гарадоў. Вы ведаеце, это не сакрэт, што існавалі такія спецыфічныя спісы, рэкамендательныя, у якіх гаварылася, што якая галоўная частка, самая такая частка горада, яна павінна была, вуліцы павінны былі насіць назвы Леніна. Ну, не толькі Леніна, савецкая, так, і іншых камуністычная, 8. Да, і ваша багаслоўская, малая і вялікая багаслоўская, так і сталі камуністычныя. Ну, вось мы зараз прапанавалі, каб вуліцу нашу тэлевізійная, вось у нас нават з Іваном, да, тэлевізійная 8. Чаму не? Ну, а зараз актыўна будуюцца спальныя раёны, вось Білева, напрыклад, медцэнтр. Якія б вы прапанавалі вось назвы для новых вуліц? Вы ведаеце, што? Вот я б не асобныя назвы прапанавала, вот як вы ў мяне запыталіся, моя думка, а трэба было б вот ансамблямі. Што я маю на ўвазе? Вот, скажем, у Білева цяпер большасць назваў у гонар беларускіх пісьменнікаў. Вот не адыходзіць ад гэтага. А ўсе, якія будуць з'яўляцца вуліцы, і не толькі нашых віцебшчыны пісьменнікаў, паэтаў, пісьменнікаў, а і проста беларускіх пісьменнікаў. Каб, напрыклад, вось у лакальным, да, такім, каб Білева гэта быў такі раён пісьменнікаў. Да, беларускіх пісьменнікаў. А, скажам, іншы будзе будавацца. Медцэнтр. Там, чаму не? Можа, якраз тых... А можа, медыкаў, да, напрыклад, медыкаў, якія выратавалі много людзей, якія ў вайну там спасалі, ратавалі людзей. І правільна, можна і медыцынскі такі зрабіць закуточак. І вельмі б добра было арыентавацца у горадзе, таму што сказалі бы, як некалі там і гаварылі, вот, паехалі на Гарадоцкі. Так ужо не важна, там 23-я чи другая,
але ў гэтым раёне і хутенька можна знайсці. Конечно. Так і так, паехалі да беларускіх пісьменнікаў, ясна, што ў Білева. Да мастакоў. Да, А вы ведаеце, мне здаецца, што назвы вуліц павінны быць простыя, панятныя, і гэта вельмі важна. Ну, мне, напрыклад, як чалавеку, які вельмі часта карыстаецца паштовымі адпраўленнямі, поштай. Вось, напрыклад, у «Кантакце» нам нават напісалі пытанне, таму што мы запрасілі нашых тэлегледачоў пісаць усе пытанні, якія ўзнікаюць наконт назваў вуліц. Чаму многія супрацоўнікі пошты ЖЭО пішуць прозвішча Караткевіча у рускай мове праз «А». Кожны раз абураюся. Праз «А» пішуць? Караткевіча. Па-руску. І вось мне здаецца, што гэта трэба зрабіць прасцей, каб не было нейкіх блытанняў. Вы ведаеце, у вас пытанне складаецца, мабыць, з трох, так я пытанне. А задачу у Івана? Да, не, вы ведаеце, не, вельмі добра, просто адказваць так, ну, па чарзе. Вот чаму кажуць так, пішуць і па-руску, а пішуць праз «А». Правільна пішуць, таму што павінны ўзнікаць назвы ў Беларусі на беларускай мове. Але перадаваць мы на рускую мову існуе тры магчымасці. Першае, па транскрыпцыі, як гучыць, так і перадаваць. Другое, транслітараваннем, гэта значыць, як пішацца на беларускай мове, перадаваць літарамі рускай, але такімі, як у беларускай. І такая, як, ну, дрэнная, такой не трэба карыстацца, перакладам. Так вось, проста мы прывыклі і ўвесь час неправільна рабілі. У свеце такой практыкі няма. Усюду транслітаруюць. Ну, а у нас так было прынята, таму што блізкародныя мовы. Руская і беларуская вельмі блізкія, і таму карысталіся марфемнымі заменамі. Што значыць марфемным? Марфема, памятаеце, вывучалі. Корень, суфікс. Было. Да. Так вось, проста змянялі суфіксы і на гэтым супакойваліся. Ужо як быццам бы атрымлівалася і па-беларуску, ці наадварот па-руску. Так што вот это таму, хто запытаўся ў вас, адказ такі, што гэта правільна зроблена, таму што тут па правілах транслітаравання перададзена гэта назва. А яшчэ, што простыя павінны быць. Тут такое можа быць адказ. Вы ведаеце, што насельніцтва зямлі па-рознаму ставілася да назваў вуліц і прадаўжае шукаць, ну, самыя лепшыя, як можна сказаць, назовы для вуліц, для лінейных і не толькі лінейных аб'ектаў. Ведаеце ці не, што нават у нас у Беларусі была практыка ў 19 стагоддзі называць вуліцамі літарамі. Вуліца А, вуліца У, вуліца І. Ну, гэта не больш за 33-4. Чаму? Вуліца другая А, трэця А. Ну, была такая, рабілася такая спроба, бачыце, яна не прыжылася. Вы адразу мне адказалі, што літар усяго у рускай 33 літары, ясна, А вуліца апострафа як была? Да, да. Ну, так што пошукі вядуцца і да гэтага часу. Ясна, што павінна быць зразумелай, але вы ведаеце, это назва. А назва адрозніваецца ад слоў агульнай мовы вельмі і вельмі. І тут галоўнае, каб яна добра вымаўлялася, а тое, каб яна была зразумелая, то, можа, это і не зусім патрэбна. Я маю на ўвазе па шырокім такім, у шырокім сэнсе. Ну, а лепей, канешне, каб яна была зразумелай, добра вымаўлялася. Можа, хто-небудзь і не ведае, напрыклад, як убілі акцёраў Яроменка, можа, з маладых хто не ведае, і палезе ды паглядзіць, хто ж такі Яроменка, да яшчэ і парочку фільмаў гляне добрых. Правильно. Так? А, ну, вось пра што можна даведацца ўвогуле з назваў вуліц? Ну, калі, канешне, з савецкай эпохі, да, тут зразумела, а калі нашыя старажытныя глядзець, то ўвогуле можна, пэўна, пра горад шмат чаго даведацца. Вельмі многа. І вот чаму трэба вельмі адказна ставіцца да назваў вуліц. Не менш адказна, чым да назваў дзіцяці, дзяцей. Гэта у нас уже потым Юлія нам распавядзе. Вельмі важна, таму што
адсюль мы пра ўсё можам даведацца. Просто з назву вуліц. Вот мы можам даведацца, якія прафесіі былі вельмі папулярнымі ў горадзе, ў гэтым ці ў іншым. Яны, праўда, адрозніваюцца. Хаця многія прафесіі паўтараліся, таму што такія павінны былі ўсюды людзі. Але, скажам, мы гарбарамі адрозніваліся, Віцебшчына. Значит, ясна, што ў нас такія вуліцы. Но у іншых, там, скажем, кузнечныя, як яны тады называліся, таму што на беларускай мове, дарэчы, для тых, хто не ведаў, ведаеце, што на беларускай мове у нас у Беларусі, на вялікі жаль, вуліцы даваліся толькі з 22 до 28 года, ну, у асобных месцах Беларусі до 30-го года усяго. І пасля 91-го года, пасля распаду Савецкага Саюза, калі вот пачалася хваля новай беларусізацыі, зноў-такі сталі з'яўляцца назвы вуліц на беларускай мове. Ну, назвы вуліц – гэта адлюстраванне эпохі, так? Да. Так вось, я чаму пра гэта і загаварыла. Нават па тым, на якой мове мы можам адразу здагадацца, калі гэта было. Якія ж часіны было, да, і што адбывалася ў краіне. Мы можам даведацца з назваў вуліц, якія былі будынкі галоўнымі, якія былі канфесіі, людзі, якіх канфесій пражывалі. Таму што, скажам, царква ці касцельная вуліца, ясна, што там касцёл. Ці як багаслоўская, да? Да, да. І вот гэта дае нам магчымасць высветліць, якія людзі, якіх канфесій тут пражывалі. Мы можам даведацца, якія ўлады ў нас былі, таму што ясна, што і такія назвы таксама былі. Мы нават па градскіх вуліцах, а іх было 2, 3, у некаторых вялікіх гарадах па 2, па 3, а то, можа, і 4 такіх былі, адразу ведаем, што, ага, значыць, 3 было рынкі. А рынкі – это вялікая справа раней. Это цяпер задумаліся і зрабілі рынок. А раней трэба было мець права. Навошта зараз рынок ёсць інтэрнэт-крамы? Нават сёння рынкі закрываюцца. А вось я што хацеў запытаць. Як вы захапіліся вось гэтым? Як так атрымалася, што нават вывучэнне вуліц, вывучэнне назваў, гэта ўсё стала вашай прафесіяй, вашым жыццём? Да. Дзякуй за такое пытанне. І, праўда, вы ведаеце, што мы жывімся сваімі студэнтамі. І вот першая ластаўка прыляцела ад іх. І запыталіся ў мяне студэнты, я толькі яшчэ прыехала ў 74-м годзе сюды. Это быў недзе там, можа, 78-й год. І на занятках по русской мове запыталіся, а что это такое? Что это за вуліца такая была? Кажуць, была такая вуліца Вялікая Лімніцкая у Віцебску. Ці мае яна адносіны да Ільменя, да возера? Ну, я адразу... І з гэтага пачалося. Да, і з гэтага ўсё пачалося. Таму што сказала, ну, даю абяцанне, што вывучу гэтае пытанне і адкажу. Як хутка не ведаю, ну, і началося, і пачалося гэта вот з гэтай назовы. А потым, пакуль шукалі адну вуліцу, яшчэ за 3 зачапіліся. Добра, мы вернемся да нашай размовы, але у Івана ёсць абвестка невялічкая. Нам трэба дапамагчы абавязкова нашым маленькім жывёлам. Ты хочаш, каб я пазнаёміў нашых гледачоў з коценькай, так? Ну, конечно. З маленькай жывёлай. Зараз мы вам пакажам відэа і пазнаёмім вас з героем рубрыкі, якую мы робім сумесна з прытулкам для жывёл. Вось гэта Томас, або Том, яго таксама клічуць, ён зусім маленькі. Але ў яго ўжо сапраўдны мужскі характар. Мужчынскі характар, заўсёды ён трымаецца з годнасцю, крышачку насцярожна, але калі трэба, можа пастаяць за сябе. Жыццё на вуліцы шмат чаму яго навучыла, але калі заслужыць яго давер, ласкавей і дабрэй істоты проста не бывае. Вось, і калі вы гатовы стаць для яго любячым гаспадаром, звяжыцеся з прытулкам па тэлефонах, якія вы бачылі на экранах, або пішыце ў групу ВКонтакце «Віцебск. Прытул для бяздомных жывёл». І Ваня абавязкова прывязе Томаса. Гэта не было мовы, але калі гэта дапаможа,
Добра. Так і зробім. І у нас яшчэ ёсць невялічкі сюжэт, такі з рубрыкі «Ностальгія», непасрэдна пра вуліцу Замкавую, пра якую мы з вами вось з чаго і пачыналася наша размова. Калі ласка, давайте паглядзім разам пра вуліцу Замкавую. Што можа параўнацца з магіяй старых фатаграфій? Пажоўклыя, з драпінкамі і пацёртасцямі карткі захавалі адчуванне цуда, якім здаваўся светапіс у тыя далёкія часы. Вось фатограф пасадзіў мадэль або абраў ракурс сярод гарадскіх вуліц. Усё навокал сціхла ў чаканні цяжкай пстрычкі засаўкі. Чараўніцтва праяўкі і друку, і нарэшце ў руках каштоўны здымак з фірмовым вензелем на абароце, а з фотакарткі глядзяць дарагія вуліцы, выпадковыя незнаёмцы, родныя вочы. Гэта сёння ў любы момант мы можам зрабіць фота нават з дапамогай тэлефона. А стагоддзя таму, каб займець фотакартку, жыхары Віцебска адпраўляліся на вуліцу Замкавую ў фотаатэлье Юркоўскага. Яно было самым вядомым у горадзе. Адкрылася ў 1866 годзе. У Віцебску Сігізмунд Антонавіч меў славу сапраўднага майстра і нават увайшоў у гісторыю фотаграфіі як вынаходнік першага шторна-шчалявога затвора. На здымках Юркоўскага, вуліцы старадаўняга Віцебска, заможныя гараджане, мастак Ілля Рэпін. Дарэчы, на той жа Замкавай у натарыяльнай канторы Владзіміра Сомова Рэпін афармляў дакументы на набыццё маёнтка з Драўнёва пад Віцебскам. Сёння тую старадаўнюю вуліцу Замкавую мы лёгка маглі б назваць гандлёва-дзелавым цэнтрам горада. Тут стаялі хаты заможных віцяблян, губернская ўправа па справах зямельнай гаспадаркі, зубалячэбны кабінет, пажарнае дэпо. Новыя пастаяльцы прыязджалі і ад'язджалі ад гасцініцы Кушнара і Брыстоль, гараджане спяшаліся ў найбуйнейшыя крамы. А са Смаленскай, цяперашняй Леніна, на Замкавую звонячы заварочвалі першыя віцебскія трамваі. Адной з самых ажыўленых вуліц горада ў пэўны момант і самой давялося крыху пасунуцца і памяняць свой кірунак. Раней яна праходзіла па крывой ад Благавешчанскай царквы да Мікалаеўскага сабора, сучаснай плошчы Свабоды. Сваю казачную назву адна з самых старажытных вуліц горада атрымала ў 80-х гадах 19-го стагоддзя, таму што знаходзілася на падножжы Замкавай гары. Першапачаткова яна называлася Вялікай, пазней Дамініканскай, Льва Троцкага, Вакзальнай, была часткай праспекта Кірава. Падчас вайны адна з найпрыгажэйшых віцебскіх вулачак ператварылася ў руіны. У 50-е гады яе адбудавалі амаль нанова і памянялі яе кірунак, выраўнялі ад плошчы Свабоды да Кіраўскага моста. У 1974 падчас святкавання тысячагоддзя горада вуліцы вярнулі назву Замкавая. За некалькі стагоддзяў свой характар вуліца Замкавая амаль не змяніла. Такой яна засталася на старых фотакартках першых віцебскіх фатографаў, такой трапляе ў аб'ектыў і сёння. Вось такі цікавы сюжэт пра вуліцу Замкавую. Канешне, Ганна Михайловна тут свае паправачкі ўнесла, што і там і раней назвы былі іншыя. Але зараз мы ўсё ж такі перайдзем да Юліі Михайловны і будзем разбірацца з імёнамі. Што ж у нас, якая сітуацыя? Вось падчас сюжэту у нас з Іваном такая спрэчка, я кажу, вось давайте даведаемся Іван, наколькі яно там распаўсюджана. Ён сказаў, што не, маё імя нармальнае. Давай з майго пачнем так. А ўсё ж такі нармальнасць імя, якое імя нармальнае можна лічыць, а якое не? Ну, это, наверное, субъективно. Вот вы считаете свое имя нормально? Конечно. Да, я думаю, что Иван тоже считает его нормальным. Да? Ну, а гэта такі жарт. А ці ёсць, скажем, адрозненні ў імёнах, напрыклад, Віцебскага района, да, тое, што побач з намі, побач з Віцебскім, і верхнядзвінскім ці браслаўскім з захадам у межах нашай вобласці? Ці ёсць адрозненні па папулярнасці, па моднасці? Безусловно. Мы же помним, что у нас до 1939 года западная часть нашей территории Витебской области была в составе Польши. Соответственно, и на сегодняшний день там люди, которые исповедуют католицизм. Мы, в свою очередь, больше, наверное, связаны все-таки с православием. И, конечно, вот эти вот корни людей, которые жили там, они, безусловно, отразились и на именах. И поэтому, если мы возьмем какой-нибудь метрический календарик, метрические записи 50-х годов, они, безусловно, будут отличаться от записей, которые были, например, в Витебске. Когда-то мне посчастливилось поработать в архиве ЗАГСа.
у них сохранились записи с 1945 года, поскольку до этого времени из-за пожара все было уничтожено. Так вот, имена и в Браславе, и в Міорах были действительно удивительные. Мало того, что они были... Например, что такое незвычайного было? Сейчас мы воспринимаем, например, имя там Ядя, Яся, Юня. Но это что-то как формы, варианты имени. Безусловно, не было всяких Доздроперм, тракторов, не было... Владлен. Не было. Сейчас, кстати, есть. Знал. Да, сейчас... И я не знаю, значит то и самое? Нет, но, безусловно, имя Владлен появилось как производное имя от имени Владимира Ильича Ленина. И в 50-е годы, когда люди выбирали это имя, они, безусловно, хотели тем самым показать значимость. Как и с улицами. Ну да, безусловно. На сегодняшний день, вот в 2000-х годах, снова появляется это имя как Владлена, так и Владлена. Однако родители никоим образом не ассоциируют это имя с советскими временами. Для них это просто красивое, новое, оригинальное имя. Поэтому из таких редких имен это в основном имена, которые принадлежат Польскому национальному фонду. Это Едвига, Тереза, Стефания. Да. Мужской имени был более консервативный. Из таких, как мы понимаем, Иван. Были имена Тадеуш, очень популярный, Ричард. Причем отличительной особенностью 50-х, 70-х годов прошлого века было то, что люди как слышали, так и писали. То есть услышал он Ричард в белорусскомовно. Да, белорусскомовно. И в сельском совете, не все были просвещены, не было словарей. Вот он услышал Ричард, так и записал. Потом, вот вы знаете, что в 90-х годах люди начали менять свои имена, чтобы как-то и паспортное имя соотносилось. Начали брать имена из сериалов бразильских. О, да, это безусловно, да. Были у нас Изаур, наверное, не было в Витебской области, но, вы знаете, вышел сериал в 2000, уже не помню, в каком году, наверное, в 2002 «Не родись красивой». И не массово, но Нелли, главная актриса, так звали Нелли Уварова, появилось имя Нелли. Сабины. Какие у нас еще сериалы были интересные? Ромуальда было популярным имя Ромуальд. А гэта заўсёды жаночыя імёны, потому что я ведаю, что ў гэтых серыялах ёсць і галоўныя героі, мужчыны. Дон Карлос. Дон Карлос Хосе. Всплеск гэтых имёнаў не назирался? Как ни странно, нет. Наверное, все-таки потому, что от мужского имени обязательно нужно будет образовать отчество. И Ромуальдович. Хотя есть примеры. У нас есть Анна Ромуальдовна. Либо, например, Ольга Витовна. То есть, здесь, наверное, знаете, есть, с одной стороны, какие-то субъективные причины со стороны родителей, когда хочется показать, что ребенок уникальный, хочется показать, что имя красивое. Но, безусловно, люди пытаются таким образом подчеркнуть свою национальную принадлежность. И вот, наверное, на сегодняшний день, когда мы в такой эпохе глобализации, то есть, и вот белорусы очень часто просят в ЗАГСах писать не Елена, а Алена. Вось, дарэчы, власне, беларускіх імёнаў шмат з'яўляецца, регистрируется нет, регистрируются только единицы. То есть Вольгу не регистрируют. Но это, наверное, связано с тем, что с административной процедурой. Ведь потом унифицировать документы. Дома, может быть, белорусскоязычные родители и общаются на белорусском языке, называют Вольга. А в паспорте... Як форма яшчэ Вальжына, Волечка. Волечка, да. У пашпарце нават так пишуць. Потым едуць працаваць у Расію, напрыклад, і іх клічуць Волга. Волга. Волха клишут тому, что в паспорте путем транслитерации так и передано имя Вольха. Конечно. Да, поэтому их по-разному тогда и называют. А так немного. То есть белорусских имен, как правило, нет. Встречаются у нас Александры Хосе, но это сугубо... Это вот то, что ты пытался. Да, но это продиктовано, наверное, желанием родителей подчеркнуть, что ребенок из полинациональной семьи, где мать белорусская либо русская, но отец иностранец. А як вы ставіцеся да таких формаў імёнаў, напрыклад, як жаночыя і мужчынскія, да, там, Вольга, Олег, ці, напрыклад, Валянціна, і самае цікавае, напрыклад, як Анастасія і Анастас. Як хлопчыку потым у школе жыць з гэтым імем Анастас? А як жыць калі ён умее пастаяць за сябе, то гэта добра, а калі яго будуць настачкай
лікаць вось до 11 класа. Вось як, што вы параіце ввогуле, чым карыстацца, калі абіраць імя для дзіцяткі свайго? Такой сложный вопрос личный. Но если... Да, рекомендать. То есть мы не можем родить... У нас нет законодательного запрета на выбор имени, как, например, в Швеции. В Швеции обязательно нужно прийти и установить, входит ли имя в перечень обозначенных имен. А, то бок яны не могуць бацькі самі прыдумаць нешта? Нет, вот у них есть типичный пример, совсем недавно читала. Мама захотела назвать дочку Блэр. Однако это имя, оно имеет нарицательное значение и предмет, по-моему, мужского рода. Не помню, как перевод, но мужского рода. А хотел называть дочку, и суд Швеции запретил. Поскольку имя не женское, в списке нет, поэтому нужно убирать только из этого перечня. Но у нас в Беларуси можно як завгодно. Ну, с маленькой такой, наверное, оговорочкой. Имя не должно иметь негативное психологическое воздействие. Поэтому, когда люди хотят прийти и поменять свое имя, из трактора стать Александром, например, ну не сейчас, но в прошлое время. Ложкали наоборот. Ну, не знаю. То причина, которую рассматривают, это негативные ассоциации с именем, либо с фамилией. Да? Никто не хочет иметь какие-то ярко выраженные животные фамилии, поэтому очень часто меняют. И вот одно из аргументов – это психологический комфорт, чтобы было комфортно. Ну, а из рекомендаций, наверное, всегда помнить о том, что ребенку с этим именем жить. Ребенку с этим именем расти в детской среде, где его будут называть по-разному и придумывать прозвища. Потом он пойдет в школу, и, соответственно, будут тоже какие-то дразнилки. Если для мальчика... Это психологичный момент, вельми серьезный, конечно, таким. Да, у нас как-то, наверное, об этой проблеме не часто говорят, но в Европе очень обеспокоены психологическим состоянием детей, и у них есть очень много исследований, посвященных. Вот, в частности, поскольку мы из университета, есть такой педагогический момент. Проводили эксперименты, учителям дали список работ детей, где одни работы были написаны детьми, у которых были простые имена, привычные для носителей, а другая группа была написана детьми с экзотическими именами. Работы были практически идентичны по уровню, по оцениванию, однако, ну, наверное, чисто субъективно, психологически учителя более лояльно относились, им нравились работы детей с простыми именами, чем вот этих детей с необычными экзотическими именами. Мы же не просто боялись и помылиться, коли выкликать в школе, как яшчэ больше психологичную травму никакую не Поэтому, забить. наверное, быть разумным и помнить, что от мужского имени обязательно нужно образовать отчество. И если записали, например, не Иван в метрике и в актах о записи о рождении написали Ваня, то детки у него, к сожалению, будут Вановичи, Ваневич. Але я могу, але калі гэта Давай памылка свои будзе фантазии, Иван. зроблена, калі гэта памылка будзе зроблена, можна пайсці і змяніць сваё імя і змяніць прозвішча для... Ну, имя, да. Ну, изначально, то есть, когда человек будут регистрировать, то есть, как зовут папу? Ваня. Если у папы в документе он Ваня, то ребенка придется написать Ваневич. А я вось наши кніжкі, да, мы крыху забыліся на іх. Вось у гэтых кніжках можна знайсці нейкія імёны, якімі можна карыстацца? Да? Напрыклад, что параеце? Ну, ваши. Ганна Михайловна. Для имен? Да. Да, для Для імёнаў. имен, ну вот у белорусской антропонимии тут можно знайсці и списы имен, и тое, якія формы яны маюць неафіцыйныя, і якія тут у Вітебску, якія у іншых паселішчах Беларусі сустракаюцца, можна Да, знайсці. анкетирование, по-моему, Ну, здесь очень а интересно. якія імёны заўжды папулярныя? У Витебску. У Давайте Витебску так. вот в пятерку женских входят, вот мы с Анной Михайловной как раз обсуждали, это сверяли наши данные. Это Полина на сегодняшний день, Анна, Мария, что еще, Михайловна? Полина у нас. Анна, Мария. Дазвольце, я вам дапамагу, я знайшоў статыстыку па прошлым годзе. Дарья, да. Але я зраблю гэта на рускай мове, каб нічога не пераблытаць. Абсалютнымі фаварытамі сталі мужскія імена: Александр, Артём, Никита, Иван, Дмитрий, Владислав, Максим, Илья, Михаил. Женские имена: Валерия, самая популярная, София, Алиса, Мария, Анна, Дарья, Алина, Милана, Полина.
Вось такі спіс. Ну вот видите, как интересно. В 50-е, 60-е были тоже Марии и Елены. Потом как-то этих имен не было. Ну, зараз Да, паўсюль Назары, Елісеі і да, ну, нічога незвычайнага ў гэтым ужо няма. А ці ёсць такія імёны, якія ну, нельга патлумачыць? А что значит? Ну, вось, ну, Значение як звычайна найти? ж, да, калі абіраюць імёны, там адразу зараз жа шмат кніжак Да, такіх, да, там, як там выбраць, і там і рымскія, і грэцкія імёны, там, і габрэйскія, якіх толькі няма. А, напрыклад, ці сустракаліся вы з такімі імёнамі, якія не маюць тлумачэння, а просто, ну, вось бацькі прыдумалі такое і ўсё. Да, конечно. То есть очень часто, вы знаете, что наверное, в период постсоветском пространстве, да, наверное, 1917 да, активно вот люди играли словами. То есть они из первых, например, букв папы и первых букв имени мамы пытались придумать какое-то имя свое собственное, да. То есть очень часто использовали имена трактор, электрификация, Олімпіада, А як же ж вось, ну, з електрифікацыяй яшчэ можна неяк пагуляцца з такім, ну, з памяншальна-ласкальным. А як же з трактаром, вось, ну, Есть такой хороший номастический анекдот. Ой, ты мой тракторочек. Да, есть такой хороший анекдот. Встречаются парень и девушка. Он Анатолий, либо Толик, а она Эля. Встречаются, решили пожениться. Она говорит: дорогой, перед ЗАГСом я должна тебе раскрыть страшную тайну. Он такой: какую? Она говорит: дорогой, я не Эля, а электрификация. Он: милая, ну и я не Анатолий, а трактор. Цудоўна. А як вы лічыце, вось ці ўплываюць імёны на асаблівасці характару? Ці набываюць людзі нейкія рысы характару ў залежнасці ад таго імя, якое яны атрымалі? Таму што ў інтэрнэце можна знайсці шмат апісання імені, і гэта, і калі чытаеш, Ну, нечто когда совпадает. читаешь, да, как и гороскоп, когда же, естественно, читаешь, что-то видишь, находишь какие-то черты. Ну, вы знаете, это такой вопрос психологический. Наверное, потому что все-таки мы с этим именем живем. То есть, ну, сказать, например, что там, если вы назовете ребенка Александр, он будет сильным, он будет обязательно актером, он либо будет, например, художником. Так однозначно, конечно же, говорить нельзя. То же самое, например, о именах, которые говорят, например, там, по цвету. Там, это только ассоциации. Но, например, сказать, что я назову свой... Это, естественно, по желанию. То есть каждый родитель, если он вносит какое-то свое желание, надежду, что ребенок будет, возможно, да. Но потому что его зовут Александр, он не станет Александром Домогаровым либо Александром Серовым. Есть, ну, калі бацькі, можа, паўплываюць яшчэ. Давайте я, может быть, немножечко добавлю. Ну, впервые так серьезно над этой проблемой, влияет ли имя на судьбу человека, как раз обратился священник, известный священник Павел Флоренский, и написал свою книгу «Имена и тайна имени». Да. Вот. И там дал... сколько там, около 20, по-моему, имен, там 10 женских и 10 мужских, вот, и описал, как чаще всего, какие люди носят, и действительно все-таки есть некая тенденция есть такая, какие-то. Потом это лженаукой посчитали. В последние годы, уже в 2000-х годах, появилось очень много спекуляций на этой почве. Люди стали просто зарабатывать деньги, потому что раскупают очень быстро эту литературу. И, конечно, прямого никто не решится из ученых сказать, что имя влияет на судьбу. Но ни одного серьезного ученого вы не найдете, который бы категорически сказал, что оно не влияет. И, конечно, имя, как вообще все в жизни, обязательно связано своими определенными какими-то чертами, особенностями и с характером, и со здоровьем, и со всем. Но это дело будущего. Это будущие ученые, наверное, вот, может быть, даже и ученики Юлии уже Михайловны смогут это открыть. То бок вы пришли до того, что все ж таки имя – это своеасаблівы код. Вось вы верыце вы ў тое, што гэта імя ўсё ж такі нясе, ці трэба усур'ёз так ставіцца да вось гэтых кніжак, калі выбіраеш імя для дзіцяці? Ну, их можно рассматривать как одну из рекомендаций. То есть, ну, родители бывают, знаете, не знают, то ли, когда человек религиозен, он открывает
святцы и смотрит, и вопрос отпадает. А так, безусловно, очень много имен, вы знаете, то есть и в Витебской области, и в интернете сейчас открываешь, то есть список популярных, редких, оригинальных, поэтому, когда люди выбирают имя, то есть они хотят, чтобы ребенок был особенный. Но але главное тут не переборщить. Какое будет имя, да. Поэтому почитать, посмотреть, как люди выбирают, как в других странах, какие есть традиции. Безусловно, да. То есть как вот рекомендательную какую-то книжечку. А вот непосредственно ваше имя, какое любимое? Любимое? Мужчинское, например. Не скажу. Ой, як. Ну, понимаете, любимое. Мне нравятся многие имена, как звучат. То есть здесь такой вопрос очень интересный. Тут некая таямница, глядите, да? Не признається. Чоловік, який вивчає імена, не признається, якое ім'я саме любимое. Из женских мне нравится свое имя. Хотя, например, наверное, уже не секрет, когда я была маленькая, имя Юля было популярно. Хотя мама считала, что оно не популярно, что нигде нет имен, и хотела меня называть Анфисой. Ну, она посчитала, что Анфиса Михайловна звучит очень красиво. Был фильм советский, где была учительница Анфиса Михайловна. Маме понравился, но... Але же мультик был еще? Нет, еще не было. И вот, да, повезло, что мультик все-таки вышел раньше. Ну, я не знаю, повезло или нет. Но и вот автоматически это имя перестало нравиться. Поэтому какое имя нравится? Видите, нравилась Анфиса. Была бы я Анфиса Михайловна. А потом решили, что не буду я обезьянкой. І буде Юлія Михайловна. Ну, і нам подобається, так вона. Ну, а, на жаль, наша розмова вже підходить до завершення. Часу мало, я думаю, що про імені і про назви вулиць можна ще шмат чого казати, але ми сподіваємося, що вулицям все ж таки, наприклад, старої частини міста нашого вернуть їх наіменування ті, які були, які будуть адлюстровувати те, що справді ми чим можемо ганаритися. Так. Ну і імені так само, калі ласка поважаныя бацькі, задумайтеся про те, якое потым будзе імя по бацьку і як дзіцёнку жыць з гэтым імём далей, калі ён будзе трактар, да, ці Анастас. Ну, можа вы так выхоўваць будзеце ў такіх межах больш сур'ёзных. Таму дзякуй за тое, што знайшлі час до нас прыйсці. Новых вось вам кніжак, якія вельмі цікавыя, і можна імі карыстацца пры выбары імя. І таксама про вуліцы таксама можна падумаць, штосьці ўзяць з таго, што мы ўжо згубілі. Усяго вам добрага. Я думаю, что мы сустрэнемся яшчэ з вами. А нашим телегледачам, конечно ж, мы раім паглядзець вось чалавека з цудоўным імем Александр Каренман «Потрапь у телек». Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Друзья, сегодня у нас оператор пришел не один, а вместе с рыжим огромным котом. Поэтому я сейчас его поглажу, он прямо на камере сидит. Хороший котяра. Все, начинаем. Слушайте, ну таких красавиц еще попробуй найди. Вы где ходите, красавицы? Ну, где обитаете? Я сейчас хожу на хор. Вот раньше еще ходила на танцы, на акробатику. Хор, танцы, акробатика. Как тебя зовут? Аня. Аня, как ты все успеваешь? Тебя мама собирает везде? Ну, да. А в школе плохо учишься, да? Плохо, Ань? Средняя. Но зато хорошо поешь? Умеешь делать колесо? Умеешь? Да. Какое, резиновое или такое акробатическое? Я шучу. Ань, скажи, пожалуйста, какая в школе твоя любимая дисциплина? Какой предмет? Физкультура. Физкультура. Все правильно, что ты акробатка и не додумался. Ань, ну, сегодня ты попадаешь в телек. Сегодня ты можешь развить свое хоровое мастерство. Ты хорошо поешь? Да. А споешь нам что-нибудь, кусочек? Давай. Ну, давай, попытка номер 2. Ань. Хорош, от штанги, Ань, давай 5. Тихо, тихо, сказку напевая, проплывает в сумерках зима, теплым одеялом укрывая землю.
поле и дома. Если хочешь идти, иди, прямо в телек ты попади. Ди-ди-ди. Ну, давайте мы с вами здесь познакомимся, как будто вот никогда не виделись. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Просто Раиса. Просто Раиса. А есть же такая песня «Танцуй, пока молодая девочка рая». Нет. Танцуй. Райские яблочки, райские. Вот эта песня. Вот. Я знаю, у Высоцкого были «Райские яблоки», там он А грустно. еще есть яблоки на снегу, но это уже не про мои яблоки райские. Ну, скажите, пожалуйста, вы сегодня гуляете здесь, просто за покупками пришли? Честно, только честно. А честно, если... Вот так думаю, дай зайду посмотрю. А как там вот вообще увеселяют народ? Вот что-то мне лицо ваше знакомое. Да, я, бывает, появляюсь на телевизоре, да. вижу, да. Ну, а вас пора тоже уже показать? Я думаю, да, вот вообще давайте меня знакомить с публикой. Давайте. Ну, у нас такое есть условие, чтобы попасть в телек, нужно попасть в одну из мишеней. Да. Вот. Произошло. Я вам- Поздравить себя с юбилеем можно? Конечно. А когда? Было вот 1 января. между Так, мы пропустили это событие. Срочно перематываем календарь. С юбилеем вас от души, от всей телерадиокомпании «Витебск». Прям песня или стихотворение про любовь? Что вам проще? Я люблю тебя, я таю, и от нежности твоей улетаю. Приходи же поскорей, не оставь меня надолго, ни на день и ни на час. Не оставь меня надолго, но поцелуй меня сейчас. Молодцы, друзья мои, молодцы, вы справились, вы выстояли, вы выдержали, вы пережили вот эти считанные минуты, которые шла рубрика «Игра «Попади в телек». Я надеюсь, вам стало немножечко веселее. На меня нападает концовка этой рубрики, и я не могу с ней никак справиться, отбиться, поэтому всем пока. Обувной холдинг «Марка» представляет «Попади в телек». Вось так часта ў тэлек трапляюць вядомыя людзі і людзі, якія былі таксама ў нашай тэлекавярні. Конечно, зусім недавно яшчэ. Ну а пасля сённяшняга эфіру што мы можам вам сказаць? Любіце свае імёны, а калі не атрымоўваецца, мяняйце смела, гэта сёння Нічога страшнага, да. Можа і лёс палепшыцца тады. Вось. Ну, а як заўжды мы зычым вам шчасця, здароўя, кахання, і для вас сёння спявае салістка абласной філармоніі Наталля Атрашкевіч і песня «Спытай у неба». Да заўтра, пакуль. Паміж небом і зямлёй апошні дзень, як всё жыццё. Паміж мною і табой апошні дзень, як всё жыццё. Дзве сцяжынкі разышліся, мяне не трэба суцяшаць. Ты не ведаў, як баліць душа, моя душа. Ты спытай у неба, як лятаць. Ты спытай у ветра, як спаткаць тую, што кахае вобраз твой, але неба прамаўчыць і дажджом прольецца ўніз, слёзы смыць з душы маёй. І не трэба болей слоў, на жаль, але так лепш для нас. Хто згубіў, а хто знайшоў, адкажа час, адкажа час. Дзве сцяжынкі разышліся, мяне не трэба суцяшаць. Ты не ведаў, як баліць душа, моя душа.
Ты спытаю неба, як лятать. Ты спытаю ветра, як спаткать. Тую, што кахае вобраз твой, але неба промаўчыць і дажджом прольецца ўніз, слёзы змыць з душы маёй. Слезы смыть с души моей. Ты спытаю небо, як лятать. Ты спытаю ветра, як спаткать. Тую, што кахае вобраз твой, але неба промаўчыць і дажджом прольецца ўніз, слёзы смыць з душы маёй. Слезы смыть с души моей.